Вандруемся. Сами приехали в Кобрин. Упевнено рухаемся до сыру. Мать захотела в караоке, но в караоке не было мест. Дык навошта ўвогуле прыязджаць у Кобрын? Взгляд на френч-дог. Булочка сосиска. И все. Там поле. Ладно, все, пока, Ваня. Типу ми його не зауважаємо, їдемо далі. Мы едем у Кобрин на машине, и нам ехать недзе 3 гадзіны. Макс, распавядзі, калі ласка, як яшчэ можна дабрацца до Кобрина? Кобрын знаходзіцца на трасе шосе М1, таму сам зручны варыянт гэта на аўтамабільным транспарце, на маршрутцы альбо на аўтобусе. Так, што я ведаю пра Кобрин? Вось Макс проста ў Кобрыне жыў до 17 год. Як сказаць, кавбрычанин? Кабрынчане, да. Камамбер. А я пра Кобрин ведаю толькі, што гэта недзе побач з Брэстам і што там ёсць кобрынскі сыр. Всё, вось гэта ўсё, што я ведаю. У машыне спякотна, а тут вельмі добра. Кобрын там. Брэст на ангельскай заклеілі, каб амерыканцы не зразумелі нічога. У Кобрына ёсць герб, на ім жанчына тыпу Божья Матар. І у левым уголке яшчэ адна жанчына тыпу Божья Матар. Мы прыйшлі першай справай пакушаць, канешне ж. Давайте паглядзім адразу на кошт. Ну, слухайце, норм. Як быццам бы у гэтым, як называецца у Мінску такая, у Васількі. Васількі, Волошкі. Пачыналася ўсё як піцэрыя і было больш пра піцу месца, але само кафе расло і меню расло. Зараз тут ёсць усё, але я бачу, што яны зменшылі памер меню, бо раньш было вельмі шмат пазіцый. Вось такое меню было, як «Вайна і мір». Я замовіла бургер, які называецца Discovery. Я не ведаю, што ў ім такога дыскаверычыскага, але сэнс у тым, што гэта нейкая брэнда, там мы будзем зараз спрабаваць. А мне трэба гэту штуку даставаць? Смачна, крута. Не разумею, чаму, тыпу, у чым тут брэндынг, але вельмі шмат гэтага салата. І таму, напэўна, ён такі тыпу сакавіты, даволі смачны. Ну, не ведаю, карцей. Унутры проста было, як я знайшла напрыканцы, поджаленае такое, як-то, цыбулевае кольцо, цыбульнае кола. Яно было даволі смачнае, яно дадавала нейкую такую, карцей. Гэта быў секретик, які я разгадала. Мая адзнака якая. Ну, напэўна, 9 з 10. Нарэшце, чаму мы тут? Чаму менавіта тут? Тут добрая кухня, і тут вельмі вайбовенька. Мне здаецца, сервіс вельмі добры для Кобрына і для маленькіх гарадоў. Мне падабаецца Discovery, яно давно працуе. Быў толькі адзін паверх і 2 залы невялікія. І потым яны будавалі дапаўнительныя памяшканні. Вельмі цікавы прыклад таго, як можа працаваць бізнес у маленькіх гарадах. Заўважыла, што гэтае месца вельмі падобнае на нейкую ці то барахолку, як у нас у Мінску, тыпу, вось гэтае поле цудаў. Таму што тут розныя, не ведаю, карціны, фотаздымкі, рамкі, нейкія драўляныя штукі, яшчэ шмат всякіх незразумелых машынак, гадзіннікаў, карацей, ўсё тут ёсць. Быццам бы нейкая такая больш прыбраная, акуратненькая барахолка. Насамрэч, мы заўважылі, што Кобрын вельмі падобны на Мінск, таму што тут ёсць спічкі, тут ёсць параграф, мы яшчэ шукалі, тут Яндекс.Таксі ходзіць, таму... тут ёсць аквапарк. У прынцыпе, гэта ўжо крута. Што сидзіш? Йоу. Тут яшчэ ёсць хінкальня. Хінкальня, як і ў Мінску таксама? Так, і KFC. Тут всё ёсць, капец. Пераязджайце ў Кобрын, тут всё ёсць. Тут як Мінск, толькі паменш. Так а что это у вас? Прышпіл. Хто вырабляе? Дык мы, самі суполка. Так это, ці не вы на ютубе у Кобрын ездзілі? Так,
мабыць, працягнем глядзець. А дык навошта ўвогуле прыязджаць у Кобрын? Мне здаецца, калі табе падабаецца архітэктура і ўсе гэтыя будынкі, то будзе цікава паглядзець на вялікую цэласную збудоўлю пачатку 20-го стагоддзя. А калі цябе ўсё гэта не цікава, то можна проста павайбіць. Калі мы ішлі па масту, мы заўважылі, што там ёсць надпіс «Я люблю сыр». І мы вырашылі, што нам туды абавязкова трэба. Таму зараз рухаемся туды. Упэўнена рухаемся да сыра, проста вельмі упэўнена. Яшчэ суперцікавінка, вось гэты мост, які клічуць тут жыхары старым мастом, яго будуць закрываць ужо ў гэты аўторак. Атрымліваецца, што мы бачым яго апошні раз, і потым яго будуць рэканструяваць і зробяць з яго новы мост. І сэнс у тым, што ў жыхароў тут ёсць две назвы мастоў: новы мост і стары мост. І нам вельмі цікава, што будзе, калі гэты стары мост будзе новым, і атрымліваецца, што яны будуць клічыць тыпу мост старым новым ці новым мастом. Ну, красі, гэта мы паглядзім, можа, даведаемся ў Макса. Так, я лічу, што будзе гэта новы мост, а той стане стары мост. Этим летом взлетим над светом сквозь облака навстречу. А там можна пролезть? Гэта тупая ідэя. Так тут можна пролезть. Поехали. Ой, я гэта придумала сама. Зараз на набережнай усялякія дзіцячыя пляцоўкі, але раней тут зусім нічога не было. Яна была вельмі пустая, і толькі лавачкі, на якіх усе збіраліся і пілі піва, і ўсё было добра. А там далей, за лядовай арэнай, у лесе была пляцоўка, дзе мы збіраліся піць піва, і там была канапа ў лесе, і было вельмі цікава сядзець на этой канапе пасярод леса і піць піва. У Кобрыне ёсць кобрынскі масла-сыр-завод. Тут вырабляюць не толькі марозіва, але і найсмачнейшы сыр. І мы ўсе у Кобрыне любім сыр, ядзім сыр заўсёды. Так, я люблю сыр. Сыр – гэта маё жыццё. Калі я намагаюся уявіць сваё жыццё без сыру, у мяне нічога не атрымліваецца. Таму што мой мозг – гэта сыр, я – гэта сыр. І ўсё – гэта сыр. Без сыру няма нічога, а без нічога няма сыру. Вось у нас на адной вуліцы адразу і касцёл, і сінагога, але закінутая, і сабор, і манастыр праваслаўны, і яшчэ адна царква. І зараз мы тут у двары сабору. Мне вельмі падабаецца гэта месца, таму што яно вайбіць. Тут вельмі прыгожа, шмат зеляніны рознай. Лепшае месца для медытацыі ў Кобрыне таксама знойдзена. Гэта парк імя Суворова. Ён супер вялікі, супер вайбовы, таму што там вельмі сціплая пасадка дрэваў. І яшчэ ён стары, што таксама надае сваёй атмасферы. Чаму? Таму што можна паабдымаць гэтыя старыя дрэвы і прыісполніцца. Может, вместе укроемся под плащом и скажем все, что делаем, а это ерунда, и пусть покажут нам, как надо. Не важно где, только не важно где, только не важно где, только чтобы это было весело. Сёння трапілі ў Малібу на рэтра-вечарыну. І калі ў Мінску гэта лоу-фай танцы, то тут рэтра ў савецкім стылі. Цікавага. Фотазона з дываном, намёт з парка, з нейкімі дзіцячымі забавамі, не ведаю, я набыла там калечка. А яшчэ фраза вядоўцы: чым больш мы п'ем, тым весялей музыка. Але насамрэч 17 рублёў гэта не каштавала. Раней па чванях тут было больш людзей, але зараз як-то не шмат. Але ж, мабыць, гэта таму што субота і таму што ретро-формат не для ўсіх заходзіць. Мать захотела в караоке, но караоке не было мест, поэтому мы решили пойти потанцевать. У меня есть барсетка такая старая, как у таксистов, и кожанка. Вот сегодня ретро, но
единственный, кто пришел в ретро, это я. Молодежь, если вспомнить мою молодость, занималась баскетбол, волейбол, моментами футбол. Но сейчас на самом деле с этим тяжело, но надо к этому стремиться. А мы тут. А мы тут заглушаем Боль. тоску алкоголем. Знов ты. Где такие можно замовить? Пиши у дырок сами суполки. Бывае, трэба зайсці з асноўных сцежак і дарог, каб звярнуць увагу на нешта цікавае. Тут у нас секретный материал продкаў. Это трылінка, мало хто про яе ведае. Гэта такая плітка дорожная з бетону і базальту. І верхні слой у яе гэта колаты базальт, а далей там ідзе бетон высокай маркі. І таўшыня каля 20 сантиметраў. Але гэты матэрыял прымяняўся нядоўга і толькі збольшага на тэрыторыі Брэсцкай вобласці, Палесся, і ею рабілі дарогу Пінск-Кобрын. Слышь, Вася, это Кобрин, маленький Париж. Тут ёсць недзе месца для папіць? Так, тут ёсць колонка. Блин, так это что тут? Вось мы прайшлі гэты завулак, і тут ёсць калоначка, дзе можна папіць вадзічкі. Бесплатна, свежо. Якія яшчэ ёсць прыкметнікі? Карацей, круто, дайце папіць. Вось мы і прыйшлі ў палац сыру. І зараз будзем частаваць марозіва, мабыць, сыр, мабыць, нешта яшчэ, мабыць, нічога. Давай говорить о том, как классно же быть котом. Гэта не фейкавая рэакцыя. Колькі вы прастаялі ў швезе? Ну, хвілін 10. Ну, напэўна, недзе так. Не менш. Насамрэч круто. Ты казаў, што гэтая кафешка адкрылася не так даўно. Ты тут яшчэ не быў, так? Да, мабыць, каля года назад. Не, тут была кафешка раней, але старая, як кафетэрыя ў магазіну звычайна. Окей, у нас дэгустацыя. Зараз я хочу без шоколада, каб паспрабаваць просто морозиво чистое. Давай смотреть на мир, и есть вкуснейший пломбир, пломбир, пломбир. Як заўсёды, найсмачнейшае морозиво. Добрая заўвага, што яно супер кремавае, сапраўды падобнае на вершкі, ці штось такое, карацей, сапраўды малочнае. Карацей, адзнака 10 з 10, раю сюды зайсці. Можа быць, чарга можа спужаць, але гэта таго варта. Яшчэ вафельныя трубачкі са згущёнкай, як аказалася. Але калі мы яе разламалі, даведаліся, што там унутры нічога няма, яна толькі з бакоў. Таму у нас ёсць яшчэ адна, зараз Макс праверыць, давай. Краш-тэст. Пустая. Мы знайшлі мінус усё ж такі гэтага месца. Але з плюсаў можна гэты вафельны ражок просто з'есці марозіва. Як варыянт. У фірмовай краме набылі сыр Маасдам, але Кобрынскі. Кобрынскі, так. Але спрабаваць будзем ужо ў дарозе, бо тут нарэзаць не змаглі нам яго. Паехалі. Да, і з'елі. І давай адсвяткуем кавалачкам найсмачнейшага сыра кобрынскага. Нарэшце. Нарэшце, дарваліся. Давай чокнемся. На! Кобрын – суперскае месца для вандровак. Я лічу, што вандроўка ўдалася на 100 з 10, таму што акрамя тых месцаў, якія мы абышлі, былі яшчэ і тыя, куды мы нават не паспелі трапіць, як аквапарк, нейкі водна-веласіпедны маршрут, таксама атракцыёны ў парку, гастранамічны такі маршрут, у нас шлях, але што ў гэтым свеце галоўнее за ежу, я не ведаю, таму ўсё крута. Марозіва смачнае, сыр смачны, вельмі прыемныя людзі тут і, у прынцыпе, ёсць куды вяртацца. Таму запрашаем усіх у Кобрын. І не глядзячы на тое, што ў мяне згарэў твар, гэта была цудоўная вандроўка. Я пачала махаць вось так.
для гномікаў. Каб гномікі былі вельмі сильныя, моцныя. Прыязджаць у Кобру. Навошта ўвогуле прыязджаць у Кобру? Поехали. Напевно, гэта для тых, хто для дураков, не ведаю. Ну і дякую Богу. Все.